і фіксаваць, сталі праводзіць эту лінію, і яна праводзілася таксама у розныя гады па-рознаму, бо лічылася 2 апошнія гульцы, потым 1 апошні, і лічылася то гэта абаронца, ці гэта абавязкова мусіць быць брамнік. Розныя былі падыходы. Цяпер мы маем даволі такі сталыя, звычайныя правілы, да якога мы ўжо все прызвычайныя па-за гульнёю, хаця якое заўсёды выклікае пытанні нават пры выкарыстанні відэапаўтораў, але гэта пытанне, якое цяпер спадзяюся, што перастануць абмяркоўваць, бо я сам прыхільнік па-за гульнёй, трэба яго фіксаваць, нельга яго скасоўваць, як некаторыя людзі прапануюць. Гэта будзе лішняе. Для ножнага шпурляку, менавіта для класічнага, гэта не пасуе. Мае быць эта рыса, мае быць лінія па-за гульнёй, і мы павінны яго фіксаваць. Я от себя додам, что насколько памятаю из энциклопедии футбольные, часто любили використовувати схему W, коли ось менавіта гуляли двоє нападників по такой менавіта схемі. Закинуть здалек шпурляк і одразу ось гол зробити. Так. Я не пам'ятаю, хто там Бразилія, здається, таку схему використовував. А Бразилия потім і поламала таку схему. Давайте вернемся